Жыццё, паэзія, кахання. Пра гэта мы гаворым з маім сённяшнім суразмоўцам Антонам Анісовічам. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Антон Браніславович, кажуць, на Дзяржыншчыне ніхто не ведае Анісовіча, таму што чалавек вы відны і ўвогуле увесь свой лёс амаль звязаны з родным краем, так? Так. Вёска ваша родная? Моя родная вёска Саковічі. Але увесь час я пражываю у пасёлку Путчына, дарэчы, які стаў, зусім нядаўна стаў аграгарадком. Са ўсімі камунікацыямі, дарэчы, аўтаномны, як на лодцы падводнай. І я прыкіпеў да людзей, прыкіпеў да адкрытасці. У вёсцы цяжка заслужыць павагу, таму што ты адкрыты, і кожны твой шаг, кожны твой крок нехта назірае. І калі ты зрабіў неправільны крок, то маю на ўвазе, што і адносіны будуць такія. А так як я працаваў у школе, спачатку настаўнікам выкладаў гісторыю грамадазнаўства, а потым доўгі час быў дырэктарам этой школы, тым больш мне прыходзілася сачыць за кожным крокам сваім, за словам. І мы з жонкай, дарэчы, заслужылі павагу. Дарэчы, вашы вершы ў многім звязаны з родным краем і з вашай вёскай, і з вашым месцам, дзе вы жывіце. Так, вы казалі, што у вас нават ёсць верш, прысвечаны вашаму аграгарадку. Так, Навум Яковлевич, менавіта так. Я яго назваў Путчына на ўзвышшы зямлі беларускай, між лясоў і духмяных лугоў, стан абвіўшы вусы лентай вузкай, вздоўж паросшых яе берагоў стаіць Путчына. Родны пасёлак, я ў каханні табе прызнаюся, працавіты, руплівы, вясёлы, я табой і людзьмі ганаруся. Дзе б не было заўсёды з табою, родны, мілым сэрцу куток, поеш сокам бярозаў вясною, тут гады свае сплёве ў вянок, карані мае, вунь, на пагосце. Прадаўжаю і я, радавод, прыязджайце ў Путчына ў госці. Хто на месяц, а можа на год ці наогул. Да нас назаўсёды працаваць прыязджайце і жыць. Людзі нашы жывуць поўнай згодзе. Іх ніякай вадой не разіць, а якія ў пасёлку дзяўчаты, нібы кветкі пралескі вясной. Край кахання ў нас не пачаты, сад напоўніце вы дзетварой, дык квітней жа. І поўніся шчасцем, і не ведай нягоды, бяды, прырастай мой пасёлак багатствам. Я адданы табе назаўжды. Гэты верш увайшоў у якую кнігу? Увайшоў у кнігу «Не пакідай мяне натхнення». А калі пачалі пісаць вершы? Вы знаеце, вершы я пачаў пісаць, скажем так, ужо на больш прафесійным узроўні да 12 гадоў толькі таму назад. А першы верш я напісаў у 6 гадоў, верш называўся «Мой злодзей». Я бачыў, як адзін чалавек краў збожжа са свірна. Я напісаў гэты верш «Злодзей» і развесіў у вёсцы Саковічы на ўсіх слупах. Адкуль я ведаў, што гэты злодзей быў мужам сястры майго бацькі. І ён мяне так аддзячыў за гэты верш, што я запомніў гэта на доўгі час і перастаў. Ён сказаў, зямлю араць трэба, а не псіхаплёцтвам займацца. Ён быў механізатарам у МТС, дарэчы. І я потым не пісаў вершаў наогул, бо помню гэтыя бацькавы словы з пугай. І ўсё-такі рашыліся? Не, рашыўся ўжо ў Магілёве, калі вучыўся у Магілёўскім каледжы мастацтваў на рэжысёрскім факультэце. І працаваў там у Магілёве адначасова ў драматычным тэатры. Там напісаў я верш і таксама неудачна. Дырэктара гэтай установы Усік убачыў нейкую такую насмешку над ім і вылічылі што-то я. І таксама ўжо ўсё.
Потым я пачаў пісаць вершы у военно-марскім училішчы ў Киеве, але і там не склалася. І толькі вот 12 гадоў таму, у 2012 годзе, я напісаў верш, першы верш на смерць майго сябры, ён памёр рана. І потым, калі я пайшоў ужо, залічылі мяне ці прынялі ў літаратурна-мастацкі клуб «Віток» дзяржыншчыны, там я пачаў пісаць ужо вершы асэнсована. І вот за гэтыя 12 гадоў я вот падняўся да члена Саюза пісьменнікаў Беларусі Наум Яковлевич. Так што вось так. Ну что ж, вот ваш лёс увогуле, вы казалі, звязаны якраз з родным краем, за выняткам таго, што вы служылі ў мартфлоце. І мне вельмі цікава, што вы служылі ў падводнай лодцы. Так. І вот як гэта вы адчувалі сябе там на глыбіні на такой, тым больш вы былі гідраакустыкам, Так. і трэба было, што такое гідраакустыка? Гідраакустык – гэта вочы і вушы падводнай лодкі, калі сказаць вот такой мовай. А наогул гэта тое ўсё, што робіцца вакол цябе ў падводным пагружэнні лодцы і у падплыўшым да перыскопа тое, што робіцца на гарызонце. Вось ці ёсць шумы, якія шумы. Я быў музыкантам з дзяцінства, бо бацька быў мой музыкант, ён вельмі цудоўна іграў на гармошцы. Усе вяселлі, якія былі ў акрузе, гэта былі бацька. І я навучыўся з дзяцінства. Поэтому меў слых, а для гідраакустыка гэта вельмі важна. Я мог класіфіцыраваць шумы караблёў, калі мы вучыўся ў атрадзе падводнага плавання ў Севастополі, у 7-м, дарэчы, атрадзе падводнага плавання. Мы там шумы тыя праслухоўвалі, я неяк іх параўноўваў з нейкімі такімі шумамі, якія я чуў ужо дзесь. А што падводная лодка ў мой час? Это вот такая бочка, якая называецца такім прочным корпусам, абвязаная лёгкім корпусам, і паміж імі вада. І пашевеліцца, так сказать? Пашевеліцца не. Служба такая, што па лодцы хадзіць нельга. Адсекі вызначаныя для кожнага. Калі штосьці адбываецца, адсек задраиваецца, ніякай дапамогі нікому ты не акажаш. Не страшна было? Страшна было толькі тады мне, калі прыходзілася на вучэннях, такіх тренировках, выходзіць імітацыённа, выходзіць цераз тарпедны апарат і затануўшай падводнай лодкі на глыбіні 100 метраў. Потым вы поступілі на філасофскае аддзяленне БДУ, так? На завочнае аддзяленне. Потым раптам вы сталі настаўнікам, хаця, у прынцыпе, вы не рыхтаваліся быць настаўнікам. І як гэты лёс быў звязаны яшчэ з тым, што з вашай спадарожніцай жыцця, я выказваю вам спачуванне, яе не стала сёлета, яна таксама была з вамі ўвесь час, так? Так. Мы пазнаёміліся з ёй там жа, у Магілёўскім каледжы мастацтваў. Яна толькі была на танцавальным аддзяленні. І я ўбачыў такой прыгожую дзяўчыну і незразумелай дыкцыяй мовы. Паляшучка. Паляшучка. Моя жонка Паляшучка, так я знаю. Паляшучка, ведаеце, я пачаў за ёй, назіраць. А потым аказаў дапамогу у сцэнічнай мове, ёй таксама. І неяк нас гэта настолькі зблізіла, што я пасля заканчэння прывёз ее дамоў, пасадзіў на печ і сказаў маці, што гэта будзе моя жонка. Маці там не расказаць вам, Наум Яковлевич. Як яна ласкава, бацька сказаў, не ўмешвайся ў іх. Колькі вы гадоў пражылі? 58 гадоў мы з ёй пражылі. І вось вы на помніку пакінулі таксама радкі, якія ад сэрца ішлі, так? Так, смерць на мяне аказала такое ўражанне. Я потым напісаў кніжку «Святло душы», прысвяціў ёй. Калі я адпяваў, мой добры знаёмы пратэерэй, благачынны отец Борис, я у душы пакляўся, што я для жонкі зраблю 4, хаця і зрабіў 4 я нейкіх такіх крокаў сваіх. Першае, што я пастаўлю помнік, які будзе адрознівацца ад таго, што ёсць на могілках. Я зрабіў гэты помнік у выглядзе сэрца
з грунтовнага такого каменя. Увесь надпіс на помніку на беларускай мове, а ўнізе «Маё сэрца належыць табе». Другое я сказаў, што я недзе напішу, або, можа, напіша хтосьці пасля інтэрв'ю са мной гісторыю аднаго кахання. Гэта было зроблена вельмі дабротна у газеце «Узвышша» нашай раённая на цэлую старонку. І трэцяе, я сказаў, што напішу кнігу. Вось она, якая прысвечана ёй. Дарэчы, вось калі гаварыць пра тое, што вот вы разам з жонкай сваёй камяні ставілі і на іх, як это рабілі вы так? І я помню амаль усе тыя мясціны і назвы вёсак, якія знікалі. Знікалі. І каб неяк ушанаваць вось памяць аб тых, якія існуюць вёскі, я вырашыў ставіць камяні пры уездзе ў вёску, на якіх адшукаў год, ну, скажем, нараджэння гэтай вёскі, калі яна з'явілася, назва вёскі, ну і нейкі герб. Жонка мне падбірала літаратуру. Я, дарэчы, у Дзяржынску, у Койданаве, у нас ёсць музей, дзяржаўны музей, дзе я мог знайсці нейкія звесткі аб той ці іншым населеным пункце. І вот мы гэтым займаліся доўгі час. Дарэчы, дзякуй вот Саўгасу Путчына, дырэкцыі, якія дапамагалі мне гэты камень прывезці, пагрузіць, гэта ж не так это. Ну, а потым я шукаў і сам рабіў гербы, шукаў от капенацёсаў, якія рабілі назвы. І вось мы увекавечылі даволі многа на путчынскай зямлі вот вёсак. І ёсць задумка, яшчэ не ведаю, ці я зараблю, зрабіць вось пры ўваходзе ў Дзяржыншчыну, ну, нейкую вот такую, скажем, баннер, на якім будуць напісаны назвы вёсак, якія зніклі. Ваш клуб літаратурны «Выток». Так. Вот што ён вам даў? Вы ўжо казалі, што канкурэнцыя, вершы. Дружная у вас там сям'я? Ой, вы ведаеце, это сям'я аднадумцаў. Сям'я людзей, якія зацікаўленыя вось у гэтай справе. Сколькі ў нас выездаў, сколькі ў нас сустрэч з насельніцтвам. Я, напрыклад, практычна не вылажу з воінскіх часцей пагранічнікаў, са школ, ліцэяў. Мы вельмі сябруем з такімі клубамі, як «Нёманец» на Уздзе. Калі ўжо перайсці да нашай пытанкі, якраз лагічна сказаць пра тых слынных людзей Дзяржыншчыны, якіх можна вот сёння назваць, якіх вы назавеце, вот, скажем, тых, каго вы любіце, паважаеце, хто свой унёсак унёс у культуру нашу, літаратуру нашу. Я хочу выразіць падзяку вось членам Саюза пісьменнікаў Беларусі Савінову Барысу Фёдоровичу, які шмат піша аб Дзяржыншчыне, які напісаў цудоўную кнігу пра Марата Казея, нашага земляка, Людміле Владимировне Круглік і многім іншым. Наогул гэта цудоўны край, на ўзвышшы. Вось якраз гэта другое пытанне, якое я вам хацеў задаць, пра самыя адметныя месцы Дзяржыншчыны. О, іх многа адметных мест на Дзяржыншчыне. Ну, хаця б 3 назавеце. Ну, давайте назову я перш за ўсё, гэта парк і сядзібны ансамбль Чапскіх у Станькаве. Далей, гэта, безумоўна, і з этого трэба было пачаць, наверное, это вот вышэйшая кропка, 345 метров над узрынём мора Балтыйска. Это вот гора Святая, так яна называлася. Потым яны перейменавалі ў гару Дзяржынска. Але завём по-рознаму. Ну, далей я б назваў бы, напэўна, сучасны. Это вот экалагічны цэнтр Станькава, які вось наведваюць людзі, наведваюць госці, прыязджаюць. Вельмі цікава. Я б назваў бы яшчэ памяці вёскі спаленыя сёстры Хатыні. Это такі як Ітавец, Скірмантава, Перхурава. Вось, разумееце, гэта не вот з памяці людской, это не знікне. А вось, можа быць, я нейкае пытанне не задаў, якое б вы хацелі, каб я вам задаў? Я б хацеў бы, каб вы задалі мне пытанне, што сёння для менчукоў, для вас і наогул
для Беларусі нацыянальная бібліятэка. Ну, калі ласка, адказваеце. Што для вас? Для мяне гэта сімвал, для мяне это гонар, для мяне гэта бібліятэка, гэта проста хранілішча кніг. Пра гэта, можа быць, мы будзем гаварыць іншы раз. Пра гэта, можа быць, будуць гаварыць журналісты іншыя і браць у вас інтэрв'ю. А сёння мы завяршаем размову з маім сённяшнім госцем. Гэта краязнавец, гісторык, паэт, член Саюза пісьменнікаў Беларусі Антон Браніславович Анісовіч. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.